Якімі заявамі запомніўся другі дзень лукашэнкаўскага хурала? Што вядома пра загадкавую жанчыну, якой Лукашенко даручыў важную задачу? І за што падалі ў суд на вядомую даносчыцу Вольгу Бондарову? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко распаўсюджвае фейкі і пагражае блізкім палітычных праціўнікаў, а Церцель раздзьмувае міжнародны скандал. У чацвер працягнуўся усебеларускі народны сход, на якім пасля абрання яшчэ і старшынёй гэтага органа Лукашенко ў чарговы раз паўтарыў мантру, што, нягледзячы на новы тытул, ён ні за якую ўладу не трымаецца і лёгка яе пазбавіцца пры адной умове. Я уйду на покой только тогда, когда вы мне в какой-то форме скажете «всё». И когда рядом будет стоять человек, который не предаст, который будет идти на баррикады, не боясь, который не будет считаться ни с чем, даже с собственной жизнью. Але рэальнасць сведчыць пра іншае, бо Лукашенко стаў кіраўніком УНС без альтэрнатывы і амаль са 100% падтрымкай. Супраць прагаласаваў толькі адзін чалавек, і пра гэта таксама былі жарты. Вы не ищите, что тут кто-то один проголосовал против. Я знаю, кто это. Нет, вы неправильно поняли, это не я, это Качанова. Да. І вось пра што гэта ўсё кажа. Па-першае, Лукашенко не хоча ствараць ілюзію канкурэнцыі сабе нават у такіх дэкаратыўных і загадзя прадказальных рэчах, як галасаванне на сходзе ябацек. І па-другое, нават ва ўмовах бясконцай падтрымкі у цяперашнім коле набліжаных ён дагэтуль не бачыць чалавека, якому можна перадаць уладу. Пасля першага дня УНС дэлегатаў чакаў канцэрт у палацы спорту, дзе іх забаўлялі айчынныя праўладныя спевакі і замежныя зоркі другога гатунку кшталту Надзеі Кадышавай, Олега Газманова ці Таісі Павалі. Не абышлося і без той самай крынжовай песні пра бацьку, пад якую гледачы стоячы махалі аднолькавымі сцяжкамі. На наступны жа дзень з'езд працягнуўся. Пасяджэнне зноў пачалося з працяглай прамовы Лукашэнкі, якую той збольшага прысвяціў паўтарэнню штампаў пра вайну ва ўкраіне. Ён заклікаў тэрмінова пагаджацца на мірныя перамовы на ўмовах Расіі, бо інакш краіна проста знікне, а Захад ён у чарговы раз абвінаваціў у нарошчванні вайсковай сілы ў Еўропе і жаданні уцягнуць у канфлікт Беларусь. У ім жа Лукашенко ацэньвае перспектывы сваіх узброеных сіл невысока, пагражаючы апанентам максімум непрымальнай шкодай і разлічваючы на дапамогу Расіі. Как воевать? Мы и до размещения ядерного оружия в Беларуси ориентировались на то, чтобы нанести им неприемлемый ущерб. Чтобы они понимали, что мы можем ударить так, что для них это будет неприемлемо. На трансляцыі было бачна, што тэкст на лістах Лукашэнкі быў надрукаваны велізарнымі літарамі. Ён упарта адмаўляецца насіць акуляры, асабліва на шырокай публіцы, таму памочнікі не шкадуюць паперы. У выніку Лукашенко перайшоў ад рэчаў, якія ён пастаянна паўтарае на працягу 2 гадоў, да транслявання фейкаў. Ён расказаў пра планы добраахвотнікаў захапіць Кобрынскі раён і абвінаваціў лідараў апазіцыі ў жаданні знішчыць Беларусь. Тихушки и лохушки на фоне разговоров о возможном снятии запрета на применение смертной казни в России, помните, после последнего теракта в России заговорили о введении смертной казни в России, об отмене Ельцинского указа. Так наши тихушки-лохушки призвали уничтожить Беларусь, ни мало ни много. Цитата. Беларусь остается последней страной Европы, где применяется смертная казнь. Ее необходимо уничтожить. Далей жа на авансцэну выйшаў старшыня КДБ Іван Церцель, які папужаў прысутных планамі краін Захаду захапіць уладу ў Беларусі і пастаяннымі спробамі перакідвання ў краіну выбухоўкі, а таксама прывёў некалькі прыкладаў. Па словах Церцеля, у студзені падлеткі ў Баранавічах хацелі зрабіць выбуховую прыладу і ўзарваць мясцовую міліцыю. За гэтым, вядома жа, стаіць Украіна. Наступны прыклад увогуле цягне на патэнцыйны міжнародны скандал. Комитетом государственной безопасности во взаимодействии с коллегами из других силовых структур в последнее время проведен ряд острых чекистских мероприятий, который позволил предотвратить нанесение ударов боевыми дронами с территории Литвы по объектам в Минске и его пригородах.
Работу по данному направлению продолжаем. Детальную информацию озвучить общественности пока не представляется возможным. Лукашенко жа на словы старшыні КДБ адрэагаваў нервовымі пагрозамі родным палітычных эмігрантаў. Вот все те, кто сегодня собираются нападать на Беларусь и готовиться там, не забывайте, что вы очень сильно вредите своим родственникам. Не забывайте, что у вас какая-то собственность здесь есть. Советую уже забыть про эту собственность, но не ставьте под удар своих родственников. Не буду дальше продолжать, знаете, во что это может вылиться. Заявы Івана Церцеля ўжо паспелі пракаментаваць у Літве і ў Расіі. Ва ўзброеных сілах балтыйскай краіны заявілі, што словы беларускага спецслужбіста выклікаюць толькі усмешку, а іх змест назвалі трызненнем. Дэпутат расійскай дзярждумы Константин Затулін сказаў, што удар па Беларусі ў Расіі будуць успрымаць як атаку на сваю тэрыторыю з адпаведнымі наступствамі. Але ёсць адна умова. Трэба, каб словы беларускага чэкіста былі праўдзівымі. Другі дзень УНС завяршыўся зацверджаннем канцэпцыі нацыянальнай бяспекі і новай вайсковай дактрыны Беларусі. Дэлегаты ўжо адправіліся дадому. Стала вядома, хто тая загадкавая жанчына, якая будзе будаваць беларускі порт у Мурманску. Тут нагадаем, што нядаўна ўрад расійскага рэгіёна падпісаў пагадненне з кампаніяй «Марскі тэрмінал Вароты Арктыкі», аднаасобнай уладальніцай якога з'яўляецца грамадзянка Беларусі Нелі Малярова. Журналістам удалося даведацца, хто яна такая і хто за ёй стаіць. Нелі Маляровай усяго 28 гадоў. У адкрытых звестках пра яе інфармацыі няшмат. Вядома толькі, што яна нарадзілася ў Наваполацку і скончыла мясцовы універсітэт. У 21 годзе дзяўчына працавала ў лагістычнай кампаніі «Белкастранс», якую звязваюць з уплывовым кашальком Лукашэнкі Мікалаем Вераб'ём. Кампанія была уключаная ў мільярдныя схемы па кантрабандзе вугалю і нафтапрадуктаў. Пасля таго, як Верабей і яго актывы трапілі пад санкцыі, ён стаў перапісваць іх на падстаўных людзей. А на месцы «Белкастранса», які быў уключаны ў санкцыйны спіс ЗША, з'явілася кампанія «Лагістык Энерджі». Ёй па дакументах валодае Нелі Малярова. «Лагістык Энерджі» зарэгістраваная па тым жа адрасе, што і «Белкастранс», а таксама займаецца тым жа бізнесам. У мінулым годзе прыбытак кампаніі склаў больш за 10 мільёнаў даляраў. Яна ўваходзіць у топ-10 лагістычных аператараў Беларусі. Атрымліваецца, што будаўніцтвам у Расіі порта для беларускай прадукцыі будзе займацца даўні ўдзельнік фінансавых схем Лукашэнкі, толькі праз падстаўных людзей і кампаніі. Мы знайшлі беларуса, які загінуў на вайне ва ўкраіне, ваюючы на баку Расіі. Ён паспеў паваяваць каля 4 месяцаў. Віталю Чыбісаву на момант смерці было толькі 22 гады. Ён нарадзіўся ў Клецку і пасля пераездаў у розныя гарады яго сям'я асела ў Маладзешне, дзе тулілася ў інтэрнаце. У дзяцінстве Віталь Чыбісаў быў хуліганам. У 11 ён скраў чужы тэлефон, у 13 2 ровары і яшчэ адзін смартфон проста на працы ў сваёй маці. За гэта хлопца паставілі на міліцэйскі улік, а бацькоў аштрафавалі. Пасля школы ён скончыў каледж ва Ўзде. Вядома, што Чыбісаў ухіляўся ад службы ў войску, яму нават закрывалі за гэта выезд з Беларусі. Але вясной 21 года маладзечанца ўсё ж забралі ў армію. Пасля дэмабілізацыі ў ліпені мінулага года Віталь Чыбісаў завербаваўся на кантракт у расійскую армію, каб ваяваць супраць украінцаў. Дата і абставіны ягонай смерці невядомыя, але гэта адбылося ў канцы лістапада. Паваяваць на баку акупантаў беларус паспеў усяго 4 месяцы. Пахавалі Віталя Чыбісава ў Маладзечне. Пра яго смерць стала вядома толькі праз паўгода пасля яе. У мінскім СІЗА нумар 1 перасталі прымаць перадачы для зняволеных. Сумнавядомую валадарку расфарміроўваюць. Па звестках ініцыятывы «Дысідэнт Бай» вязняў, сярод якіх як мінімум 42 палітычных, пераводзяць у Магілёў, Жодзіна, а таксама новы ізалятар у Калядзічах. Улады даўно выношвалі планы ліквідаваць турму ў цэнтры Мінска, але будаўніцтва новага СІЗА на ўскрайку сталіцы зацягнулася на 8 гадоў. Што цяпер будзе на месцы валадаркі, яшчэ не вырашана.
Гродзенскі сайт падаў у суд на сумнавядомую даносчыцу Вольгу Бондарову. У эканамічным судзе Гродзенскай вобласці сёння прайшло пасяджэнне па абароне дзелавой рэпутацыі. У якасці заяўніка выступае гарадскі партал Гродна-Ін, а адказчыца адыёзная актывістка Вольга Бондарова. Што паслужыла прычынай прэтэнзій да інфаспецназаўкі, невядома. Згадак пра Гродна-Ін у ейным канале няма. Магчыма, яны былі выдаленыя. Пра суд ні Бондарова, ні гарадское медыа не пісалі. Яго вынікі пакуль невядомыя. Беларусь фільм здыме кіно пра настаўніцу па размеркаванні ў вёсцы. Міністэрства культуры падвяло вынікі конкурсу сцэнароў пра беларускую школу. Пераможцам прызналі працу Андрэя Курса пад назвай «Класная дама», у якой расказваецца пра выпускніцу Мінскага педагагічнага універсітэта Тацяну, якую адправілі па размеркаванні ў вёску Лідскага раёна. Там яна трапляе да 11 А класа, у якога, цытата, «ёсць свае таемныя правілы жыцця». Але тут варта коротка расказаць пра аўтара сцэнара пераможцы. Андрэй Курс па адукацыі настаўнік біялогіі і выпускнік згаданага раней БДПУ імя Максіма Танка. Ён пісаў розныя артыкулы і навукова-папулярныя кнігі, а пасля пераключыўся на кінематограф. Па яго сцэнарыі знялі серыялы «Каралева прыгажосці» і «Ілюзіі», прычым апошні стаў адным з самых правальных праектаў Беларусьфільма. «Класную даму» жа збіраюцца выпусціць да дня настаўніка ў наступным годзе. Беларускія сілавікі улезлі ў тэлефон да замежніка, які ехаў у цягніку. Гэта скончылася затрыманнем і судом. Грамадзянін Расіі ехаў праз Беларусь транзітам у Калінінградскую вобласць. На станцыі Гудагай у яго праверылі тэлефон і знайшлі падпіскі на Пол Каліноўскага, Нехта Лайф і Радыё Свабода. Расіяніна знялі з цягніка і затрымалі. 11 красавіка суд Астравецкага раёна разглядзеў яго справу. Суд прызнаў замежніка вінаватым у распаўсюдзе экстрэміскіх матэрыялаў, прызначыў яму 3 сутак арышту з канфіскацыяй тэлефона. Азаронак спытаў у папулярнай інстаблогеркі, ці гатовая яна публікаваць прапаганду. Адказ наўрад ці яму спадабаўся. У праграме «Дано» на канале СТБ абмяркоўвалі блогераў. Удзельнікі перадачы сышліся на меркаванні, што кантэнт-мейкеры абавязаныя прасоўваць і дзяржаўны кантэнт. Але тут аказалася ўсё не так адназначна. Рыгор Азаронак спытаў у запрошанай блогеркі Марыі Сас, у якой 420 000 падпісчыкаў у інстаграме, ці гатовая яна разам з калегамі правесці якую-небудзь палітычную акцыю, напрыклад, запрасіць прыхільнікаў на адзіны дзень галасавання. Дзяўчына ў адказ пачала расказваць аб прафесійным этыкете. Я просто хочу сказать, что есть как минимум профессиональный этикет, когда не поднимаются темы в блоге меньшинства, религия и прочее. Почему? Потому что никогда ни к чему общему вы не придете. Тут всегда будет срач, крик. Вот эта вот пропаганда, опять же, связей, мужчина с мужчиной и так далее. У выніку ў светапоглядзе блогеркі палітыка апынулася ў спісе непрымальных тэм, да якіх яна таксама аднесла рэлігію і прапаганду сексуальных меншасцяў. Таксама Сас сказала, што калі ў галаве спажывальніка контенту хоць нешта ёсць, то меркаванне нават сотні блогераў ні на што не паўплывае. Вось такія навіны чацвярга. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.